Уважаемые радиослушатели интернет-портала радиоцентра «Сан-Гейтс», сегодня в эфире у нас программа, воскресная программа. Программа идет на белорусском языке. И у нас на связи два города, две страны. Одна страна – это Беларусь, Минск, и Татьяна Снитко, независимый журналист. На связи также у нас находится главный редактор интернет-портала Ярослав Беклемишев, Нью-Йорк, Соединенные Штаты. Ну, а я ведущий Михаил Мелехов, это Сан-Гейтс-центр, город Чикаго. Ну, и сегодня у нас программа особенно посвящена одному очень важному событию, и это событие выборы президента Беларуси, которые состоятся 11 числа, 11 октября, совсем скоро, через неделю. И поэтому эта программа 4 октября, за неделю, воскресная программа, она до выборов вот последняя. 11 числа мы в эфир не выходим. Ну, а о чем идет речь, сейчас мы еще раз попробуем выяснить у наших независимых журналистов. И, как всегда, починая... Ярослав Беклемишев. Цудовно, дякую, Михаил. Справа в том, что мы, здається, выйдем у наступный тыдень в эфир, бо мы у наступный тыдень, что такое режим молчания? Мы не можем у наступный тыдень размовлять про выборы. Мы не можем это обмерковывать ни в яким разе, бо в отрознении от некоторых, кто идет на выборы, правила гульни есть правила гульни. Мы... будем трыматься правил этой гульни, и тому режим молчания у день выборов, это как бы, ну, мы цивилизованные люди. Чому мы сегодня про выборы? Потому что сапраўды застався тыдзень, и гэта падзея, якая, ну, неяк найбольшая сегодня, мне здаецца, у беларускім жыцці, не столькі таму, што гэта беларускае, як нават беларускае жыццё, дзе мне кранаецца культура, мова і іншая беларускасць, скажам так. Больш за ўсё можна хвалявацца, як мне падаецца, за тое, што самі выбары ў Рэспублікі Беларусь, яны ўжо, ну, не... Яны не былі выбарамі ніколі. Вось калі я зараз бяру дадзеныя прэзідэнцкіх выбараў 2010 года, што ў нас атрымліваецца? Лукашэнка атрымліваў тады 79,65%. Далі быў Саннікаў, гэта 2, і пойнт, як у нас кажуць, 43. Якая дистанція, тут уже казати не про що. Але, ось такі дистанції, така дистанція, як кажуть, це є, справді, у Москві такі Чуркін, чараўнік Чуркін, є свої чараўнікі у передвиборчої комісії і у тих, хто буде лічити голоси у Білорусі, але ось коли брати екзит-пули, так звані, по 2010 году 40%, здаецца, не набирая Лукашенко в этом выпадку. Экзит-пулы – это такий инструмент серьезный на Заходе, але, здаецца, вельми несерьезный на Усходе. Бо гэты экзит-пулы никто не обмерковывал, гэта не друковали, але яны есть. Нават Ежи Бузик, який был тады старшинёй Европарламенту, заявил, что гэта... Ну, як быццам бы незаконна тое, што адбываецца, гэта не выбары. І вось тое, што адбудзецца праз тыдзень, мне здаецца, тоже таксама будзе, ну, выбары, не выбары, я не ведаю. Гэта можна зваць выбарамі. Мне падаецца нават, што Лукашэнка возьме сваю большасць галасоў, калі людзі прыйдуць. Але я не дарма казаў пра правілы гульні. Правілы гульні тут такія ў Беларусі. Калі 50% тых, хто можа галасаваць, не прыйшлі на тыя пункты, дзе яны павінны галасаваць, выбары не адбыліся. Ось гэта самае сапраўднае, таму такое пытанне даволі забаўнае, Татьяна, да цябе. Ты верыш у гэтае правіла гульні, ці гэта правілы гульні так для Захаду, якія прыдуманы, і таму, ну, як неяк размаляваць гэтыя выбары, што вось мы такія дэмакратычныя, калі 50% не прыйшлі, то у нас не было выбараў. Ну, можна паказаць 50%.
51%, як некалі гэта адбылося з Уга Чавесам. Я тады доўга смяяўся, таму што, ну, сапраўды, 51% супраць таго, каб ён быў пажыццёвым прэзідэнтам, і Уга Чавес пакойны ўжо, ён прайграў і сказаў так: "Я прайграў". Ось ужо смяяліся і Лукашэнка, і Пуцін, і ўсе астатнія. 1%, 1%, даруйце, ён не атрымаў і прызнаўся, так шчыра прызнаўся: "Я прайграў гэты рэферэндум". Ось такі вот чалавек. Гэта Уга Чавес быў дыктатарам. Не, ён не ведае, што такое дыктатура. Так, адкажы. Так, ну, па-першае, добры дзень, або добры вечар, добрай раніцы ўсім, хто нас чуе. Вот. Што мы кажам пра выбары? У нас у Беларусі гэта слова чыста дэкаратыўнае. Ёсць працэс таксама чыста дэкаратыўны. Натуральна, што нават я, якая ўдзельнічала ва ўсіх выбарах, як назіральнік, як журналіст, як прафесорыца, у мяне грамадзянка, я зараз нават не сачу. У мяне рэжым маўчання цягнецца ад самага пачатку выбару. Ну, я так бачу канву падзеі, мне дастаткова, каб зрабіць выснову, што туды можна не хадзіць. У гэтым годзе туды можна не хадзіць. Вот. Такія справы. Так што, вось ты пытаўся пра тое, ці не гэта не зроблены правіла гульні для Захада. Так. Гэта даўно зроблена. Натуральна, і нават фантастыка звучыць, што 50% насельніцтва выбаршчыкаў не з'явіцца. Пад такім прэсам і пад такім прымусам, які існуе ў нашай краіне, з'явіцца 50% і болей. І ў гэтым можна не сумнявацца. З'явяцца студэнты, з'явяцца вайскоўцы, з'явяцца настаўнікі, з'явяцца ўсе людзі, якія працуюць у кантрактнай сістэме, а гэта амаль пагалоўна. Многа хто з'явіцца. Таму вынік будзе адзін, і я не бачу, во-перше, кандидатов, за якій особисто я могла б голосувати. Ну, ніхто може бути бачить, але це все одно, перемога вже зрозуміла буде Росії, так що нема сенсу. Ну так, Тетяна, ти ведаєш, про кого я зараз скажу, і я ведаю, про кого я зараз скажу. Ми не будемо називати прозвища, але так, секрет такий. Учора увечер я пропонував іще одному нашому журналісту, нашому колегі, який працює у державних сродках масової інформації, прийняти удел у гэтым ефіры і так само видати, ну, нейкую свою адзнаку тому, що відбувається у Білорусі. Адказ був такий: "Ти що, з глузду з'їхав? Я працюю у державних сродках масової інформації, мені треба кормити сім'ю, і я не буду". Я кажу: "Ну, даруйте, а що, у вас уже скайп контролюється?" І он каже: "Я не ведаю, скайп контролюється чи не контролюється, але я не буду приймати удел у гэтай розмові, тому що я хочу кормити сім'ю, мені ще треба працювати далі". І ось так, ось така ситуація. Гэта... А хто тобі стріляє? А я це проказувала тобі. Це подказальна ситуація, я не розумію. Ну, конечно, за 15 годов любой человек отрывается от наших реалий, але это нормально для Беларуси. На его месте, я думаю, еще я меньше человек себе повел. Татьяна, я принял летучую цеглу в свой бок. Дорогие корреспонденты, у меня к вам вопрос. Ну, может быть, не все знают, какова все-таки по Конституции, если она существует, конечно, как часто происходят выборы президентов и существует ли какая-то квота на время пребывания, то ли это пожизненно, то ли, если пожизненно, то зачем тогда выбирать президента? Если нет, тогда как часто и может ли один президент находиться у власти на протяжении сколько сроков таких? Так, ну хто буде відказувати? Тетяна, починай. Давай. Ярослав протягнув. У Білорусі нема обмежування по термінах знаходження во владі. І вибори проводяться раз на 5 років. Але, ну, обмежування нема, фальсифікації тотальні, примус тотальний у держсистемі, і не тільки. Бізнес так само під колпаком, як кажуть. Тому это все чисто декоративно, я не разумею, на что марнуются державные гроши. Нехай бы уже объявить королем, нехай бы просто он был при владе. Потому что, ну, просто смешно, это не фиксируется. Я не беру
побывала на такие речи, там, все день слушать, это мне бы не смешно, это не тут. А я сам факт, что это называется словом выборы, а я там речь, нет, выборов нема. Просто мне кажется, громадство уже само стомилось от этой дни. Поглядим, что мы дали. Ну так, сапраўды, пасля змены Конституции, калі президент, калі, Татьяна, нагадай мне, калі змянілі Конституцию наконт того, что президент можа не абмежаваны колькасць разоў балатавацца ў президенты? Гэта ж не ў 94-м было, здаецца. Гэта... В 94-м ён толькі прыйшоў да ўлады. Ну так. Заменілі сімволіку і ўвялі курс на Расію і двухмоўе. Ну так. В 96-м ему дали не такую необмежеванную уладу. Потом был еще референдум в 2004 году, и тогда термины стали, колькость разов обираться стала необмежеванной. Это перед выборами 2006 года, так? Ага, и с гэту ли ён можа абірацца колькі угодна разоў, и, ну, сапраўды, так, таким чынам так, и праз 5 гадоў. Ну, гэта я праз 5 гадоў, я не ведаю, хто будзе пераемнікам, як гэта кажуць у Расіі зараз, прэзідэнта Лукашэнкі, бо колькі ён яшчэ можа пратрымацца, калі так, што я бегу наперадзе коня, але просто такое абстрактнае пытанне, колькі ён яшчэ можа пратрымацца. Ну, гэты тэрмін зразумела. Можа наступны тэрмін зразумела. Можа ён будзе ўжо так стане так брыдотна моладзі, што моладзь ці паваліць з Беларусі, ці будзе імкнуцца пераабраць яго, ці ўсё ж такі пакаленні, якія ўзраслі ў Беларусі, яны настолькі ўзраслі пры лукашэнцы, што яны не ведаюць ўжо, хто можа быць іншым прэзідэнтам. І вось самае выдатнае, пра што я магу казаць, што вось гляньце так на палітычную мапу ўсяго, што адбываецца. Мы ведаем расійскіх палітыкаў, вось тут у Нью-Йоркі ці ў Чыкаго, мы ведаем Жырыноўскага, мы ведаем там, ну, Пяскова, многа ведаем чаго. Мы ведаем украінскіх палітыкаў, там і Парашэнка, і былых прэзідэнтаў, і многа каго ведаем, там Авакава, Клічко, і іншых. А вось у Беларусі, калі запытацца сёння у чалавека, да, які проста знаходзіцца ў інфармацыйнай прасторы, які рэгулярна ўваходзіць у інтэрнэт, які чытае навіны, ён у Беларусі нікога і не назаве нават. А Беларусь, а што? А Лукашэнка? А хто яшчэ? А не ведаю. Гэта той, хто не знаёмы з апазіцыяй, там з Саннікавым, з кімсьці іншым. Вось проста сярэдні спажывальнік інфармацыі, той, хто прымае інфармацыю з таго ж інтэрнэту, з тых жа тэлеканалаў. Ніхто нікога не ведае ў Беларусі больш, як за Лукашэнку. Вось такая вот сітуацыя складаная. І гэта здаецца не таму, што беларускае тэлебачанне і беларускія сродкі масавай інфармацыі такія дрэнныя і так яны пад дыктатурай. Не, ёсць інтэрнэт, ёсць усё, але сапраўды называць, ну, няма каго сёння, так, Таціна? Называць ёсць каго. Так. Але інфармацыя была настолькі доўга абмежавана, плюс у нас яшчэ ёсць расійскія каналы. Прынамсі 30-35% насельніцтва это прихильники Путина, по всех идеологичных попытаниях. Тому назовут, конечно, той, кто не знакомый с оппозицией, той, кто крыху знакомый хотя бы с некоторыми идеями и заходит в интернет, и той, кто глядит только телевизор, назовут абсолютно разных людей. Зараз такое послабление, трошки больше информации, то многим подобается, например, Татьяна Карасевич. Я чула от частки своих знакомых, знакомых или знакомых, так сказать, так думают, что яны б за яе проголосовали. Ну, насамрэч, кола, якое близкое до оппозиции, незадоволена ёю. Я павінен адразу адзначыць, што Таціна Караткевіч гэта першы на ў гэтых выбарах, ну, здаецца, рэальны ці нерэальны, зразумела, што нерэальны, але той кандыдат у прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, пра якога сёння ідзе, ну, хоць нейкая размова.
Я так само не такі прыхільнік Татьяны Караткевіч, але ёсць альтэрнатыўныя меркаванні на гэты конт, і яны такія. Першае меркаванне конт Татьяны Караткевіч, што яна гэта праект Лукашэнкі, каб адцягнуць частку галасоў і народ усё ж такі прыйшоў на выбары. Зразумела, што Татьяна Караткевіч перад Лукашэнкам ніхто на гэтых выбарах. Гэта першае. Другое меркаванне, што Татьяна Караткевіч сапраўды можа нейкае першая ластаўка, якая уздыме вось гэты не сярэдні клас нават, а тых, ну, якім было ўсё роўна на выбарах, якія галасавалі не за тых, не за тых, а каб была, як кажа Пуцін, стабільнасць сёння, і сапраўды яны былі абыякавыя да палітычнай дзейнасці, да выбараў, ім што Лукашэнка, што не Лукашэнка, часткова яны абураліся Лукашэнка, часткова падтрымлівалі яго, калі нешта дакладна ён зрабіў, яны яго падтрымалі, калі нешта не тое яны абураліся, бо яны у большасці свае захаднікі, але вось Татьяна Караткевіч быццам бы аб'ядноўвае сёння вось гэту частку беларускай не толькі інтэлігенцыі, але і тую частку беларускіх малаактыўных у палітычным сэнсе жыхароў Беларусі, якія хацелі б, можа, дадацца сёння да вось гэтых выбараў, да палітыкі і астатнія. Усё ж, што такое Татьяна Караткевіч на сённяшні дзень? Зразумела, што канкурэнцыі Лукашэнкі яна не зробіць ніякай, але гэта такі рэальны палітык, ці сапраўды гэта нейкі такі лукашэнкаўскі праект, які павінен прыцягнуць на выбарчыя пункты тых, хто можа і не пайшоў бы на іх. Я думаю, што Татьяна Караткевіч гэта чалавек, які спрабуе быць кампраміснай фігурай, не ўсіх зусім не прыміруць. І, дарэчы, ёсць яшчэ трэці пункт гледжання, што гэта не праект Лукашэнкі, што гэта праект Пуціна, ўвогуле, маскоўскі праект. Она имеет какое-то отношение к Караткевичу? Писателю. Да, Владимиру Караткевичу? Да. Нет, таких известных нема. Николь, она такого не казала. Ее задавали такой деталь. А кто еще претенденты на самом деле, кроме нее? Или вообще нету только вот Лукашенко и все? Ну, у нас есть завсёдный претендент, это Сергей Гайдукевич. Гайдукевич зазумел это. Ну, завсёдный, 94-го года он собрался. Пожизненный претендент. Да, это у нас такая псевдо-оппозиция, можно сказать. И он завсёдный и тым, и нашим, и вашим, называя себя оппозиционером, а на самом деле это такая вот тень Лукашенко. Ну, ещё у нас есть Улахович, это такие казахский атаман. Да, и в уголе такая комичная трошки фигура в этой компании, на кофе я бачу, кому подей. Я ведаю, даруйте, что я перебиваю, я ведаю некоторых белорусских казаков, так званых, хоть откуль в Беларуси казаки, это пытание историчное, але я ведаю белорусских казаков, але яны так само за Путина усе, яны нават не за Лукашенко, яны за Путина, бо мы казаки, Путин уведи войски, кратей кажучи, это вот такие идеи, я не ведаю, як Улахович до этого ставится, але яны вот так... Есть у них такой настрой. Тут в уголе нема все кандидаты, которые сейчас представлены в этой подборке выборов, они все пророссийские. Фактически они все за российскую войсковую базу и не одну. Фактически они все из-за двухмолья, из-за движения экономичное и так далее, и так далее. На их тле, на их фоне Александр Егорович выглядает, но есть не виновным Станиславовичем Позняком. Так. Это не значит, что ему удивляется, а просто он довольно хитрая такая особа и опытный политик. И его лавирование и манипуляции наводят людей на такие думки, что он тут самый оппозиционный сам себе. Ну, ты ведаешь, я так, гістарычны экскурс невялікі. Ёсць сродкі нацыяналізацыі, калі ўзгадаць Чэхію часоў Вацлава Ганкі, гэта часы Пушкіна, які, ну, неяк добра ацэньваў Вацлава Ганку як дзеяча, культурнага дзеяча, хоць ён многа сфальсіфікаваў тады, але, тады ўся Чэхія размаўляла на нямецкай мове, і нямецкая мова, і ўсе казалі,
а дзе чэшская мова? Ўсё, чэхаў няма ўжо, засталіся адны немцы. І вось такі рух узнік з падачы Вацлава Ганкі, але, здаецца, не было тады ў Чэхіі такіх дыктатараў, якія маглі б проста зламаць гэту нацыянальную ідэю, нацыянальную годнасць, і чэшская мова, яна, ну, неяк гадоў за 50 зноў Чэхія стала Чэхіяй, а не прыдаткам Германіі. Вось такая сітуацыя. Так што, можа, у Беларусі ёсць шансы яшчэ і стаць Беларусю, хоць і ўсе размаўляюць па-руску зараз. Але не тое. Такое пытанне, Таціана. Вось калі б сёння у Беларусі быў выбар не паміж Лукашэнка і Караткевіч, не паміж Лукашэнка і Гайдукевічам, а паміж, ну, уявім сабе неверагоднае, паміж Лукашэнка і Пуціным, за каго б галасавала Беларусь? Лукашэнка галасавала. Літаральна Беларусь натуральна галасавала б за Лукашэнка. Але не ўся. Я думаю, што нацыяналісты і такие наближенные до них, некие сведомые, национально сведомые люди, голосовали за Лукашенко, обирающий помеж Певским и еще горшим. Але все равно, я нагадываю, есть выник, недавний выник социологичного питания, довольно такого авторитетного, незалежного, который выдает прогноз, такой, что 35 и навык трошки больше процентов насильства все-таки запустили инфицитивно. Это довольно шмат. Все, вот это третья часть населения в Беларуси. Ну так, это шмат. Або поміж горшим и найбольш горшим, такий выбор не нават добры сёння ў Беларусі. Такім чынам, ці галасуе Беларусь за Лукашэнка і, ну, на нейкі час застаецца самастойны, дай Бог, каб назаўсёды, ці Беларусь галасуе за нейкага горшага кандыдата, і тады яна так плаўна ўліваецца ў Расію, тое, над чым працавалі колькі гадоў пры Ельцыне, і дзякуй Богу, не дапрацавалі, і тое, ад чаго Лукашэнка адмовіўся ў свой час, гэта можа адбыцца, калі сёння прагаласуюць, ну, за любога іншага кандыдата, калі ён будзе не Лукашэнка. Яны ўсе падцягнуць у Расію. То есть такі выбар. Тут яшчэ больш варыянтаў. Прагаласуюць за Лукашэнку, ён паспрабуе выправіць свае памылкі 90-х, і мы не адразу будзем захоплены Расіяй. Это першы варыянт. Другі варыянт, абаруць паўсці іншага прадстаўленых кандыдатаў, калі это не будзе фальсіфікацыі нікай, калі... Я не веру, это, конечно, што абаруць паўсці іншага. Ну, тады мы ў Расію ульёмся прымусова нашмат хутчэй, і я думаю, што это будзе немірны працэс, канешне. Ёсць трэці варыянт, калі пачнуцца пратэсты, тады, сапраўды, можа быць у краіне грамадзянская вайна. Я так лічу, можа быць я. Не дай Бог. Таціана, а вось такое, нават не пытанне, а меркаванне маё, ты можаш мне потым пярэчыць, можаш не, але вось такая справа. Мне чамусьці падаецца, што калі сёння Лукашэнка будзе, ну так, абстрактна, імкнуцца на захад, калі Лукашэнка сёння аб'явіць, што прэса ў Беларусі вольная, тэлебачанне, радыё ў Беларусі вольная, калі ласка, усе журналісты ў эфір, у прэсу, на газетныя лісты, калі ласка, усе пішыце. І вось такая воля будзе ў прэсе, хаця б у сродках масавай інфармацыі. Тое, што адбылося ў Расіі ў час перабудовы, мы памятаем. Гэта быў сацыяльны выбух. Моцны сацыяльны выбух, і ён пачынаўся менавіта з вольнасці прэсы. Калі беларусам сёння даць, беларускім журналістам, я не кажу пра беларускім журналістам, беларускія журналісты, гэта цудоўная школа, сапраўды. Але калі сёння пры вольнасці, абсалютнай вольнасці прэсы ў Беларусі ўсё выйдзе ў эфір, ўсё выйдзе на старонкі газет, нічога не будзе. Не будзе ніякага сацыяльнага выбуху. Усе гэта прымуць як, ну, добра, цудоўна, пісалі раней адно, зараз многа меркаванняў на гэты конт, але нічога, сацыяльнага выбуху не адбудзецца. Ці я правы, ці не? Сацыяльны выбух можа адбыцца па эканамічных прычынах, а не таму, што будуць нейкія злачынства рэжыму.
и Лукашенко худшее придушить то, что он сам и дозволит, потому что это не его интересы, это сам как себе подкоп заразить. И это немогчимо, не будет никакой свободы входа, свободы прессы и так далее. Это просто невластимо в этом мире. Вот и все. То, что отбывалось в прошлый год, альбо перед кожными выборами отбывается у той меньшей степени, так званая либерализация, так званое уменьшение репрессий, так званое перерождение диктатора, альбо там, революция, режим. Это все часовые изъявы, это все чисто декорации, просто политические ходы, какие-то цикавные зараз улады. Просто Украина правда находится в тупику зараз. И то, что мы заховываем Лукашенко, допустим, а мы его заховаем, на вот я не пойду на выборы, не буду голосовать ни за кого, все равно это напишут за меня. Ну, это приклад просто, так сложно. Мы заховаем это болото, и оно будет эволюционовать в лучший бок. В Луговле такую непролазную багну перетвораться. Мы бачим это, что вот, это лучшая ситуация. Але, коли мы это болото попробуем зараз осушить и изменить, каких измену добиться таким больше. Радикальным шляхом, это будет еще горше. Это будет просто выжженная земля. Между иншим про стабильность. В экологии болото это самая стабильная экологичная система, между иншим. Самая стабильная, да. Стабильнее ничего в природе не бывает, чем сти болото. Беларуси до болота не привыкать. Тому, коли кажут стабильность, есть только две идеальных стабильности. Это болото и могилки. Самые стабильные системы. Я вчера как раз потратилась в грибах на болото. Я как раз думала про свою Украину. В этот момент, когда мой обуток весь там не утопился. И мне было сейчас не сумно, потому что параллели, сумные параллели с Беларусью, они на первом этапе человека могут ввести в депрессию. Когда ты про это думаешь уже 20 годов, просто ты привыкаешь. Это стабильное болото.